Я свинка Пеппа. Это мой маленький братик Джордж. Это моя мама свинья. А это тата свин. Свинка Пеппа. Тата свин згубив окуляри. Тата свін носіць акуляры. Яму патрэбны акуляры, каб добра бачыць. Калі тата свін носіць акуляры, ён бачыць усё выдатна. Але калі тата свін здымае акуляры, ён бачыць усё невыразна. Усё расплываецца. Таму тату свіну трэба ведаць, дзе яго акуляры. Калі-нікалі тата свін губляе свае акуляры. Пеппа, Джордж, вы бачылі татавы акуляры? Ён нідзе не можа іх знайсці. Не, мама. Пеппа і Джордж не ведаюць, дзе татавы акуляры. Вось жа. Тата без іх нічога не бачыць і робіцца такім бурклівым. Без акуляраў тата свін не можа чытаць газету. А вохце мне. Я нічога не бачу. Нехта некуды падзеў мае акуляры. Ты памятаеш, куды ты іх паклаў, тата свін? Калі я іх не нашу, я заўсёды кладу іх у кішэню. Але цяпер там пуста. Тата, ці можам мы дапамагчы табе шукаць акуляры? Добрая думка, Пеппа. Калі вы іх знойдзеце, тата перастане быць такім бурклівым. Я не бурклівы. Пеппа і Джордж шукаюць татавы акуляры. Пеппа глядзіць пад газетай. Але татавых акуляраў там няма. Джордж глядзіць на тэлевізары. Але татавых акуляраў там няма. Давай пашукаем наверсе ў пакоі мамы і таты. Пеппа і Джордж шукаюць акуляры ў пакоі мамы свіні і таты свіна. Джордж, асцярожна, не перакулі нічога. Гэта зусім не смешна. Пеппа глядзіць пад падушкамі, але татавых акуляраў там няма. Джордж глядзіць у татавых тапках, але акуляраў няма і там. Давай паглядзім у ванне. Пеппа і Джордж глядзяць у ванне. Татавых акуляраў у ванне няма. Ва ўнітазе акуляраў няма. Гэта так складана. Пеппа і Джордж нідзе не могуць знайсці татавы акуляры. Мы глядзелі ўсюды, але не змаглі знайсці татавы акуляры. Вось жа, што цяпер рабіць? Мне прыйдзецца навучыцца абыходзіцца без іх. Калі я буду ісці павольна, то нічога не перакулю. Вось яны! Татавы акуляры! Тата свін, ты сядзеў на іх увесь гэты час. Мілы тата! Я не ведаю, як яны там апынуліся. Насамрэч. Магчыма, ты крыху нязграбны, тата свін, але хаця б ты ўжо больш не бурклівы. Я і не быў бурклівым. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa